Чемпионату Минску сезона 2026 сустракаюцца футбольный клуб Крумкачы со своим старым новым логотипом на своим новым стадионе Груганы. Прымаюць команду з Дюшарба ФСТ «Динамо». Данную гульню для вас прокомментую я, Мирослав Колос, и мой коллега Бартніцький Іван. Усіх вітаю. Вітаємо усіх. Давайте для початку обвесимо склади гуляючих сьогодні команд. Іван, обвесіть, будь ласка, склад Дюшарба ФСТ «Динамо». Брамником у Дюшар Динамо виступає Ходорович Микита, потім полевые гульцы Янушкин Рустам, Зыль Максим, Федюкевич Владимир, Олесенко Алексей, Левицкий Максим, Козиренко Максим, Козиренко Егор, Тислейко Иван, Тарабеш Иван и Богино Микита. І склад футбольного клубу Крумкачы. Цікавий у нас сьогодні склад. Шмат у нас є добрих гульців, які зможуть узмацнити гульню з лавки сьогодні. Шмат добрих гульців у основі. Давайте обвесимо його у воротах. Номер 1 Арсень Кудзин, полевые гульцы. Януш Ладуцька номер 5, Давуд Арыбгаджиев номер 6, Арсень Стариков номер 8, 9 Ростислав Серый, 10 Коскина Миката, 12 Буканеджи, 20 Евген Гордейчик, 24 Константин Цвятков, 66 Владислав Добещук и 79 Ягор Антонович. Пакуль што по номерах, але зараз ужо бачым прыблізныя контуры нашай схемы, аб гэтым абавязкова раскажам. Ну а пакуль што пачынаецца гульня і прагучаў свісток, сезон пачаўся. Так, свісток даў галоўны суддзя Залескі Віктор. У яго сёння два дапаможнікі бакавыя, гэта Дабашевіч Дзеніс і Чынвіоку Габрыэль. Чацвёрты суддзя Чынвіоку Эмануэль і інспектор сустрэчы Алейнікаў Александр. Так, сегодня давайте поглядим схему гуляющих команд. Крумкачы гуляют по схеме 3-4-2-1. Часто выкористовывали данную схему у передсезонцы. Центральный наш оборонца у нашей троицы Эбука. Вельми такие цікавые оборонцы, обовязково про его погутарим. Так само с им у троицы Владислав Добещук и Евген Гордейчик. Латерали слева Ягор Антонович, справа Давуд Арыбгаджиев. У опорной зоне Януш Ладуцька, Константин Цвятков, атакуючая паўабаронцы Арсень Стариков і Коскіна Міката. Якраз пад мае словы аб атакуючых паўабаронцах вельмі нізка апускае Арсень. Ён гэтую справу любіць і, напэўна, будзе гэта рабіць яшчэ не раз. І сёння наш нападнік, наша асноўная надзея на галы, гэта Ростислав Серы. Так, кажучы пра галы, трэба згадаць і папярэднія сустрэчы крумкачоў з Дюшарба ФСТ «Динамо». І, канешне, варта адзначыць, што перамагаюць крумкачы з вялікай частатой. Амаль заўсёды гэта перамогі з вялікім лікам. Можа быць як лік 8-0, так і 13-1, што з'яўляецца рэкордам крумкачоў па забітых галах за адну сустрэчу. А тым часам мы назіраем закід, які, на жаль, не заканчваецца нічым, і брамнік забірае мяч. Так, забраў мяч. І зараз уводзіць мяч у гульню Максим Козиренко, наш былы гулец пад 14 номерам, дзейнічае ён. Гуляў за нас, не здолеў прабіцца ў наш склад. І вось зараз Максим ужо са Дюшар «Динамо» спрабуе дамагчыся вышынь, спрабуе адпомсціць свайму былому клубу. Дарэчы, ёсць сёння таксама яго родзіч у складзе, 17 номер, таксама Козиренко, але Ягор. Таму будзем гуляць адразу супраць двух Козиренак, амаль што браты Лісаковічы. Ну, ўсё ж такі спадзяемся, што гэты матч будзе насычаны не помстай, а прыгожай гульнёй і цікавымі момантамі. І, канешне, на што мы ўсе спадзяемся, гэта галы, і галы, якія пойдуць на карысць менавіта нашай камандзе. Тым часам мяч у абаронцаў, і яны спрабуюць яго падымаць. Так, Добещук на Антоновича. Вельмі шмат мы бачылі у перадсезонцы гэтую звязку. Коскі. Барацьба ад Коскі, такая сапраўдная мужчынская барацьба. Дарэчы, Коскіна Міката ведае, як забіваць з Дюшарба ФСТ «Динамо». Сярод усіх нашых гульцоў менавіта ён лідар па галах у вароты гэтай каманды. Ажно 5 галоў забіваў у розныя сезоны. Магчыма, адзначыцца і сёння. Канешне, але ж спадзяемся, што галы не абмінуць і астатніх гульцоў. Так, пакуль што мяч трымае з Дюшарба ФСТ «Динамо». Так, вельмі складная назва ў гэтай каманды, будзем называць «Динамо» яе.
Ось, я думаю, што заўзятары зразумеюць, аб кім мы вядзем гаворку, і Дынама будзе уводзіць мяч у гульню зараз. Бачым мы пакуль што мяч не затрымліваецца ні ў адной з камандаў. Бачым мы высокі прэсінг, які паказвае, што абедзве каманды накіраваныя на атрыманне добрага выніку сёння, і абедзве з іх спадзяюцца забіць і зрабіць сабе добры задзел на сезон. А тым часам мы бачым, што крумкачы зноў забіраюць мяч да сябе, і на жаль, у Коскі не атрымліваецца гэты удар. І брамнік зноў забірае мяч. Які добры перад гэтым быў прэсінг. Там Максім Казюрэнка якраз быў з мячом, і там 3 нашыя гульцы прэсінгавалі Максіма. Неяк ён так няўдала аддаў мяч свайму напарніку, свайму сакамандніку, і там Арсень Старык ужо перахапіў, і быў у нас апасны момант. Трэба так дзейнічаць і далей, тым больш Уладзімір Фаміч заўсёды казаў распранальні каманды, што не шкадуем сабе, выкладваемся на 100%, а далей, калі там хтосьці стоміцца, калі хтосьці захоча перадахнуць, то ў нас ёсць замены, у нас ёсць добрыя гульцы, пра якіх мы абавязкова яшчэ пагаворым, якія могуць узмацніць нашу каманду. Таму трэба аддавацца на 100%. Так, і тым часам на полі мы бачым нейкія стыкі нават, але суддзя дае гуляць. Спадзяемся, што не скончыцца гэта нейкімі парушэннямі правілаў, і ну вось на самой справе не варта гэта рабіць. Константин Святкоў зараз адкінуў мяч, і добра, што даволі лаяльна зараз арбітр паставіўся да гэтага. Ну не трэба, можна атрымаць карткі, яно нам дакладна не патрэбна. Канешне. І зараз бачым, як Дынама пераходзіць у стадыю атакі, але ж нашы абаронцы добра гуляюць. Мяч пераходзіць да Коскі, Коскі аддае на... Здаецца, гэта Ростислав Серы. Гэта ўжо Ростислав Серы. Так, добра апусціўся Ростислав, пас на Януша. Ростислав аддае на Старыкова. Старыкаў і прабіць нават можа з такой пазіцыі, але аддае направа. Што прыдумае Рыхбач? Жыў навес Януш! Мяч у крумкачоў, і Ростислав Серы забівае першы мяч. Ёсць першы мяч у сезоне, ёсць, вельмі хутка, як гэта добра. Як жа выдатна зараз разыгралі. Ростислав Серы, ну, пруча згуляў, сапраўдны форвард, адкрыў лік сваім галам у сезоне. І ведаеце, вось літаральна пад намі зараз знаходзіцца трэнер з Дюшарба ФСТ Дынама. Ну, вельмі ён незадаволены сваімі гульцамі. Канешне, ён не планаваў так. Але ж няма становішча па-за гульнёй, няма парушэння правілаў, ёсць першы гол. Футбольнага клуба Дюшарба ФСТ Дынама забіў нумар 9 Ростислав Серы. Так, дзякуй, Ростислав. Пакуль у нас ёсць час, нагадаем, што пад трансляцыяй ёсць спасылка на наш Donation Alerts. Можна зрабіць данат, дапамагчы добрай справе, зрабіць так, каб нашыя трансляцыі рабіліся лепш і лепш. І таксама не забывайце, што ў нас ёсць чат трансляцыі. Будзем, магчыма, заглядваць у яго, магчыма, на нейкія пытанні адтуль адкажам. Таму таксама заклікаем праяўляць актыўнасць. Так, і бачым мы, як заўзятары самадана падтрымліваюць крумкачоў, і нават наш галоўны трэнер казаў на сустрэчы з заўзятарамі, што футбалістам варта, канешне, паглядзець на нашых заўзятараў. Яны з намі паўсюль і не дадуць нам спакойна жыць, калі мы будзем гуляць з адкрытаю душою. Канешне, менавіта з адкрытай душою і павінны праходзіць усе гульні, і накіравана ўсё павінна быць на прыгожую, цікавую і годную гульню. Так, і зараз спрабуюць Дюшарба ФСТ Дынама весці сваю атаку. Пас на 6-го нумара каманды. Казюрэнка. Так, Казюрэнка спрабуе прайсці. І, здаецца ж, адабраў мяч Коскі. І у выніку аут на нашу карысць. Здаецца, паразумелі гульцы адзін аднаго, няма ў іх прэтэнзіяў да адзін аднаго, і гульня працягваецца далей. Так, працягваецца гульня. Ягор. Антонович Ягор спрабаваў, мабыць, альбо выбіць мяч, альбо перанаправіць гульню проста у іншы бок, але ж аут. Мы назіраем, як будзе укідваць менавіта наша каманда. Так, Дебішчук укідвае. Буканеджы.
Ну, ведаеце, вось мне вельмі падабаецца Буканеджы, такі сапраўдны афрыканскі такі моцны хлопец з вельмі моцным корпусам, моцнымі плечыма, які, ну, сапраўдны цэнтральны абаронца. Адборы, перахваты, барацьба з нападнікамі, гэта ўсё ён умее, і вельмі прыемна бачыць такога гульца, які мае нават досвед першай лігі ў складзе нашай каманды. І зноў Бука. Букана Кудзіна, дасведчаны галкіпер Кудзін, шмат гуляў у першай лізе, гуляў за футбольны клуб Асіповічы некалькі сезонаў, нават правёў адну гульню за футбольны клуб Макс Лайн, калі той якраз выходзіў у вышэйшую лігу і вельмі хутка пасля стаў чэмпіёнам краіны. Мае досвед Арсень Кудзін і, напэўна, паколькі у нас каманда даволі маладая, ён падзеліцца гэтым сваім досведам з іншымі маладымі гульцамі. Конечно, што асабіста мне падабаецца у Крумкачах, гэта тое, што ёсць баланс паміж дасведчанымі гульцамі і маладымі, у якіх яшчэ гарыць агонь у вачах, і ім ёсць што даказаць на футбольным полі як і краіне, так і футбольнаму свету. А тым часам бачым, што нібыта Дынама спрабуе перахапіць ініцыятыву, але ж у нешта канкрэтнае гэта не пераходзіць. І тым часам мяч у Арсеня Кудзіна, які будзе ўводзіць яго ў гульню ад сваёй брамы. Так, і зараз таксама, напэўна, пакуль ёсць час, распавядзем крыху пра гульцоў з Дзюшарбаўскага Дынама, за якімі варта сачыць. Канешне, не ўсіх з іх так добра мы ведаем, як гульцоў нашай каманды, але мне здаецца, што трэба звярнуць увагу на Максіма Зыля, нумер 7, і Івана Кіслейка, нумар 21, 11 і 10 галоў суадносна у гэтых хлопцаў у мінулым сезоне другой лігі. Ведаюць яны, як трэба забіваць, таму уважліва трэба быць з імі нашым абаронцам. Добра, што зараз яны мяч перахапілі і будзем атакаваць. Ай, якая памылка, добра, што нічым яна не скончваецца. І зноў мы атакуем. Так, наогул, калі яшчэ далёка не адходзіць ад тэмы гульцоў БФСТ Дынама, той жа Максім Зыль, менавіта ён стаў найлепшым гульцом па сістэме гол плюс пас у мінулым сезоне. Так, і па галах, і па гол плюс пас лепшы гэта гулец сваёй каманды. Застаўся ён. Напэўна, за гэты год ён стаў толькі лепей. Таму, ну, будзе цікава панаблюдаць, ці здолее ён штосьці зрабіць супраць такой дасведчанай, такой моцнай абароны, як у нас. Але ж мы верым толькі ў перамогу і проста яскравы і цікавы футбол. Ведаеце, толькі зараз звярну увагу, цікава, звычайна на гульнях другой лігі у нас мы бачым толькі балельніцкі сектар нашай каманды, які у нас заўсёды вялікі, а тут даволі нечакана у Дзюшарбаўскага Дынама, здаецца, таксама з'явіўся фан-сектар. Ну што ж, цікава, сапраўдная футбольная атмасфера сённяшнім вечарам. Гэта сапраўды добра, і тым часам наша атака і губляе Святкову мяч. А я ж бачым, што Дынама спрабуе проста як мага хутчэй даставіць мяч да паловы суперніка, то бок нашай, але ж у іх не атрымліваецца ніяк зачапіцца за яго. У той час, як наша каманда ўсё ж такі больш паказвае менавіта гульню праз ніз, праз кароткія пасы, і, як мы бачым, гэта прыносіць свае результаты. Арсень Старков. Низко опускается Арсень Старков, что придумає на Антоновича. Януш Ладуцька. Вельмі досвідчений для першої ліги гулец. Так, Арсень. І ці то гэты навес быў не вельмі няўдалы, ці Давуд Арабгаджыеў не здолеў належным чынам яго прыняць, але мяч, на жаль, губляем. Так, у атацы Дынама. Але хутка, добра, што хутка перахоплівае мяч. Серы, ужо забіваў сёння Серы. Магчыма, пачуе гэты густ дынамаўскай бела-голубой крыві і, магчыма, пажадае забіваць яшчэ і яшчэ. Канешне, чакаем яшчэ на галы, чакаем на добрую гульню, якая будзе без парушэння правілаў і, конечно ж, без пашкоджанняў для гульцоў, таму што нагадваю, што апошні матч перад сезонам з Уздой, на жаль, не абмінулі траўмы, і Даніла Гаўрыльчук
атрымаў ўсё ж такі пашкоджання. Але ж, як стала вядома пасля матчу, пашкоджанне несур'ёзнае, але ж ён прапускае сённяшнюю гульню і, здаецца, прапусціць яшчэ як мінімум адну, бо срок аднаўлення гульца будзе прыкладна 2-3 тыдні, з якіх адзін тыдзень уже прайшоў. Так, добра зараз наши абаронцы валодаюць мячом, прэсінгуе Дынама, спрабуе прэсінгаваць, але мяч не губляе. Так, Дабішчук, на Ягора Антоновича, Ягор, Коски на Міката, Коски і Арсень Старыкаў зноў. Так, у нашай троіцы сёння дзейнічае Уладзіслаў Дабішчук, наш новы гулец, магчыма, не ўсе яшчэ яго ведаюць, але ж усяго 19 год гэтаму хлопцу. Ён уже мае досвед першай лігі, у мінулым сезоне 22 гульні правёў у складзе Мінск-2. Гэты вопыт першай лігі, насамрэч, не вельмі шмат у каго з гульцоў сёння на полі ёсць, таму шмат ад яго чакаем. Нават за юнацкую зборную Беларусі паспеў згуляць Уладзіслаў. Так, тым часам прэсінгуем, але пакуль не можам адабраць мяч. Так. Застаўся мяч у крумкачоў. Будзем уводзіць аут. Што зробіць Ягор? Ягор на Ростислава Серага. Губляем. Але Дынама зараз проста на адбой крыху гуляе. Як быццам гэта нам, а не ім, трэба забіваць больш. Конечно, варта і забіваць і перамагаць, асабліва сёння, таму што гэта першая гульня ў сезоне 2026, і як мы яго распачнем, спадзяюся, так і правядзем. А распачнем усе мы спадзяемся, што менавіта з перамогі. Так, і ёсць атака. Арсень Старыкаў, што прыдумаў Арсень. Арсень на Цвяткова, Цвятков губляе мяч. І зноў Арсень. Як быццам у цэнтры поля Арсень літаральна ўсюды. Так, не бачыць пола арбітр. Будзе Дынама уводзіць мяч ад варот, ад сваёй брамы. Дарэчы, сёння гуляюць срэбраны і бронзавы прызёр мінулага сезону чэмпіянату Мінску. Мы добра памятаем, як выступілі крумкачы ў мінулым сезоне, але з Дюшарба Дынама таксама выдалі прарыўны сезон. Бронзавыя медалі ў іх ёсць, і зараз Дынама атакуе. Як жа добра дзейнічае Яўген Гардзейчык. Просто насалода назіраць за яго перахопамі. Вельмі добры гулец, і добра, што ў нашых крумкачоў ёсць такія адданыя і такія працаздольныя абаронцы. Так, Цвяткоў на Януша, Дабішчук. Януш Ладуцька зноў так, даволі высока дзейнічае Януш. Мы яго добра ведаем як цэнтральнага абаронцу, але сёння апорнага паўабаронцу ён гуляе, як і ў большасці матчаў у перадсезонцы. Таму паглядзім, як Януш асвоіць такую крыху новую пазіцыю для сабе. Цвяткоў. Так, пакуль гульня трошкі супакайваецца, але ж спрабуюць крумкачы зайсці да штрафнога майданчыку, і ў іх гэта, да жалю, не атрымліваецца. Так, і зноў адбор. Ростислав Серы. Б'е, на жаль, міма Ростислав Серы. Ростислав Серы, адзін з лепшых бамбардзіраў мінулага сезону. 12 галоў, 6 асістаў у яго было ў мінулым сезоне другой лігі. Таксама ведае ён, як забіваць і з Дюшарбаўскай Дынама. Ёсць у яго 2 галы ў мінулыя сезоны ў браму гэтай каманды, таму забіў сёння. Шмат чакаем ад яго па сезону. Так. Атакуе Дынама. І зараз так, вельмі актыўнічае Дынама. Арсень. Добра, у такой сітуацыі, канешне, лепей за ўсё проста забраць мяч, спакойна ўвесці яго, каб не было там ніякіх памылак. Не трэба супернікам даваць такіх добрых шансаў на роўным месцы. Тым часам у чаце трансляцыі пытаюцца, ці не гуляюць крумкачы супраць гульцоў 14-16 гадоў. Мы адказваем, што не. Гульцы амаль усе, хоць і дастаткова маладыя, але шмат хто з іх пераступіў нават ужо свой 20-й дзень нараджэння. Але ж з Дюшор Дынама гэта проста
адна са структураў Дынамо Менску, дзе гульцы, асабліва маладыя, маюць магчымасць атрымаць досвед і заявіць пра сябе, каб прабіцца далей у больш высокія па сваім статусе клуба. Там часам атака Дынамо. Ну, ведаеш, Іван, здаецца мне, што гэта крыху такая спроба распавесці крумкачам, што гуляем мы супраць такія дарослыя ілбы, супраць нейкіх зусім дзяцей. Ну, давайте паглядзім на склад Дынамо з Дзюшар, каб казаць штосьці пра 14-16гадовых хлопцаў. Максим Козюренко у нас 2000 года народжання, ёсць хлопцы 2003 года народжання. Нават касцяк каманды, які 2006-2007 год, гэта хлопцы ўжо па 18, 19, 20 год. Ну, ведаеце, калі мы называем іх дзецьмі ў футбольным плане, ну, Мессі у 20 год ужо трапляў у тройку залатога мяча, таму, ну, неяк трэба ўжо у гэтым узросце паказваць сябе ў дарослым футболе, хаця б на ўзроўні другой лігі. Ну, конечно ж, варта паважаць гульцоў і ведаем, што але ж гэта потым зараз быў небяспечны момант і Дынамо пераводзіць мяч на кутнік, які будуць падаваць крумкачы. І першы гэта кутнік, здаецца, у сённяшняй гульні, як менш у браму Дынамо. Паглядзім, так, і здаецца Ягор Антанович. Ягор Антанович, які шмат навешваў кутнікі ў нас у сезоне, ось, здаецца, ён і зараз будзе выконваць гэты стандарт. Вельмі падабаюцца мне падачы Ягора, такія яны заўсёды з аднаго боку моцныя, з другога боку на галаву нашым гульцам. Паглядзім, што зараз. Вельмі шмат у нас гульцоў на дальняй штанге. Так. Крыху, здаецца, крыху не хапіла, але як быццам задумка была даволі добрай. Спадзяемся, што будзем нямала забіваць са стандартаў у гэтым сезоне. Зараз ёсць у еўрапейскім футболе добрыя прыклады. Тыя, хто сочыць за АПЛ, ведаюць, што Арсенал якраз пабіў рэкорд па галам з кутніка ў адным сезоне. І як быццам гэта добры прыклад, што стандарты могуць вельмі дапамагчы ў тым, каб перамагаць і каб змагацца за чэмпіёнства. Магчыма, крумкачы таксама возьмуць прыклад. Пажадана, каб толькі ў гэтым аспекце, а не ў аспекце стылю гульні. Так, атака з Дзюшар ідзе. Козюренко. Ой, ну такога мы шмат бачылі ад Максіма, насамрэч. Забірае Арсень Кудзін і будзе ўводзіць мяч у гульню. Давуд Арбгаджыев. Так, Яўген Гардзейчык. Буканеджы. Дабішчук. Так, пакуль вельмі нетарапліва ідзе ў нас гэтая вось перапасоўка. І бачым, што ёсць ўсё ж магчымасці. Але мяч пераходзіць у ногі Дынамо. Так, і ёсць у нас стандарт. З гэтай пазіцыі можна добра навесіць у штрафную. Ёсць у нас гульцы, якія могуць гэта паспрабаваць. Але мы можам разыграць праз кароткі пас, што зараз і робім. Эбука на Цвяткова, ўжо неяк зусім нізка апынуўся Цвяткоў на Старыкова. Ой, яка прыгажосць, Арсень. Ой, ну гэта хайлайт, гэта проста ў нарэзку дзеянняў нашага гульца. Арсень такую прыгажосць робіць, ён гэта ўмее. Але ж варта, каб гэта была не толькі прыгажосць, але яшчэ і якасць. Так, канешне, але Арсень Старыкаў можа даць гэтую якасць. Ужо 5-й сезон там з невялічкім перапынкам праводзіць ён у нашай камандзе. У яго ў мінулым сезоне ёсць 8 галоў, 3 перадачы. Пры гэтым ён даволі часта ў мінулым сезоне дзейнічаў як апорны паўабаронца. Таму, ну, гэта такая даволі добрая статыстыка для гульца такога плана. На яго галы таксама разлічваем. Арсень, зноў Арсень вельмі актыўны ён сёння. Ростислав на фланзе. Спрабаваў зачапіцца на Міката, але ў яго гэта не атрымалася. І спрабуюць перайсці БФСТ у контратаку.
Так, пакуль спрабуе Здюшар ФСТ Дынамо нешта пабудаваць. Давайте яшчэ крыху раскажам пра наши гульні супраць гэтай каманды. З 2022 года і мы из Здюшар ФСТ Дынамо удзельнічаем у чэмпіянаце Мінску. Было 8 матчаў, 7 матчаў выйгралі крумкачы. Была адна нічыя якраз у апошнім матчы 1-1 у другім крузе чэмпіянату Мінску сезону 2025. Але ж у астатніх гульнях было вельмі шмат разгромаў, 48 галоў мы забілі гэтай камандзе. Сёння 49-й, наступны будзе ўжо 50-й, такі вось і будзе юбілей. І вельмі хочацца, каб гэты юбілей наступіў, калі не у бліжэйшыя хвіліны, то пажадана ўжо ў першым тайме будзе вельмі прыемна уходзіць на перапынак з лікам хаця б 2-0, а можа і больш. Таму трэба атакаваць. Дабішчук. Дабішчук на Антановича. Ягор на Дабішчука. Цвяткоў і Абуканеджа. Шмат з мячом нашай цэнтральнай абаронцы. Так, ёсць атака, ёсць Коскі. Коскі, Ягор. Ну неяк яны зусім не паразумеліся наши хлопцы. Такую конфетку выдаваў Ягор на Коскі, але Коскі разлічваў на тое, што пройдзе гэтая перадача. Коскі разлічваў, што будзе біць Ягор. Так, што ж зараз адбываецца? На поле чамусьці атрымаўся гулец Крумкачоў. Ой, вельмі гэта непрыемна, ведаеце. На роўным месцы літаральна Арсень упаў, схапіўся ён зараз за свае правае сцягно. Ну, будзем ведаць, што абышлося там без сур'ёзнай траўмы, бо час ад часу гэта можа гульца на некалькі тыдняў выбіць, але Арсень устае, спадзяемся, ўсё будзе добра. Асабліва гэта непакоіць, калі гэта такі важны гулец для Крумкачоў, як Арсень Старкаў, бо менавіта ён можа ўзяць ініцыятыву ў свае рукі і пераламіць нават ход матчу, альбо проста пасвердзіць і без гэтага добры результат. Добра грае абаронца Крумкачоў і мяч выносіць. Пас на Коскі, але вельмі недакладна. Моцна, але недакладна, як кажа адна беларуская легенда. Таму зараз зноў прыйдзецца нам абараняцца. Ёсць стыкі, ёсць і гульня праз верх, але ж яна не прыводзіць да пажаданага результату для Дынамо. Лік 1-0 застаецца. І першая жоўтая картка. Першую жоўтую картку атрымлівае гулец Дынамо. Зараз паглядзім мы, хто гэта быў. Быў гэта нумар 22, Іван Тарабіш. Першая жоўтая картка у сезоне для гэтай каманды. Мы пакуль што, дзякуй Богу, абыходзімся без іх. Спадзяемся, гэта будзе працягвацца як мага далей. Гардзейчык на Давуда. Цвяткоў, Гардзейчык. Матч супраць Узды, паглядзіце абавязкова. І вось там паказалі, як у перапынку Яўген казаў Давуду, што Давуд, ты неяк знаходзі прастору, адкрывайся пад мае пасы. І гэтая парада як быццам бы актуальна. Так, а зараз атакуем, але хутка. Вельмі хутка мы страчваем мяч, вельмі хутка яго вяртаем. Неяк ходзіць так мяч між камандамі. Дарэчы, хачу адзначыць, з якім спакоем Неджы гуляе, як ён, не глядзячы на прэсінг, не дае граць, а тым часам Ростислав Серый спрабаваў.
Ай, ну ведаеце, ось калі б давёў гэта да гола Ростислав, то быў бы 100% гэта яго гол і ўжо заяўка на MVP матчу. Як жа ён зараз добра адпрацаваў, адпрэсінгаваў, як ён добра перахапіў гэты мяч. Вельмі прыемна назіраць за гэтым. І зноў Максим Касюренко. Вельмі часта ён уводзіць аўты. І не заўсёды дакладна, але пакуль што... Не, зноў перахопліваюць мяч крумкачы. Літаральна пару секунд і каманды губляюць мяч. Буде стрэл у штрафны майданчык, ёсць, і добра грае брамнік з Дюшар Дынама. Евген Гардзейчык паднімаецца на Арсеня. Можна біць, Арсень! Робіць гэта Арсень. Трапляе, на жаль, у абаронцу Дынама. Януш Ладуцька. Януш. Так, Цвяткоў. Бачимо, як стараюцца любымі магчымымі спосабамі зачапіцца за мяч крумкачы, і ў іх гэта атрымліваецца, і зараз мы назіраем чарговую атаку. Дуже высока паляцеў мяч, і будзе разыгрывацца ён ад брамы. Зноў неяк зусім недакладна. Давайте яшчэ крыху раскажам пра нашага суперніка, пра Дюшар БФСТ Дынама. Як я ўжо казаў, трэці радок яны занялі ў турнірнай табліцы ў мінулым сезоне чэмпіянату Менску. Даволі добры вынік паказалі, але ажно на 10 балаў адсталі ад другога месца ад нас. Потым у фінальным этапе яны згулялі 5 гульняў, прайгралі 4 з іх, абыгралі яны толькі ФК Гарадзея ў апошнім туры і занялі 5-е месца з 6 у групавым раўндзе фінальнага этапа. Таму скончылі там свой сезон. Крумкачы прайшлі крыху далей і скончылі сезон у 1/8. Але, канешне, гэта далёка не тое, што адпавядае нашым амбіцыям. Канешне, наша амбіцыя ў гэтым сезоне значна вышэйшая. Таму абавязкова трэба сёння сезон пачынаць з перамогі. Так, ідзе накід штрафную. Завалілі Арсеня Старыкова. Таму будзем уводзіць мяч. Хацелася б, каб прыдумалі нешта асэнсаванае наша хлопцы. Гульня гэта апошняя ў першым туры чэмпіянату Менску па футболе. Сустракаліся ўжо ў гэтым туры БДУ Ураджайная 2-1. Так, ой, цяжкі фол, ляжыць Ягор. Спадзяюся, што у стане Ягор усё будзе добра. Так і ёсць. Дык вось, БДУ Ураджайная 2-1 згулялі сваю гульню учора. Сёння GGS United устроілі сапраўдны перформанс супраць Мінскага мора. Вячеслав Глеб, наш былы гулец, стаў на варота. Так, накід на Ростислава не скончваецца, на жаль, нічым. Дык вось, наш былы гулец, нападнік зборнай Беларусі Вячеслав Глеб стаў у вароты Мінскага мора, але матч скончыўся 1-3, таму не ўдаўся гэты эксперымент, перамагло Мінскае мора. Таксама Туркспор Энергетык скончылі гульню 1-1, і, напэўна, вы ўжо ведаеце, як скончылі гульню Максімус і Спартак. Мы, на жаль, не ведаем, таму што наш матч пачаўся крыху раней, чым скончыўся той. Наша гульня замыкае праграму тура. Дарэчы, адзіны матч у туры, які праходзіць не на стадыёне Груганы, не на стадыёне ФК Мінск, прабачце, на якім праходзяць астатнія 4 гульні, а на стадыёне Груганы, на стадыёне, які вельмі шмат перажыў добрых такіх трансфармацый на працягу мінулага году. З'явіліся на гэтым стадыёне і трыбуны, з'явілася новае табло, якое вельмі хутка запрацуе. І гэты стадыён гатоў прымаць матчы другой не толькі лігі. Ужо 5-й сезон мы трэніруемся на гэтым стадыёне, стаў ён для нас сапраўдным домам. І зараз крумкачы вяртаюцца дамоў, нарэшце гуляюць на ім і афіцыйныя матчы. Канешне, разам са стадыёнам варта зноўку ж адзначыць і заўзятараў, якія таксама дапамагаюць нашым гульцам дасягаць як мага лепшых результатаў. А тым часам Коскі спрабаваў зрабіць навес, і ён прайшоў. Крыху не хапіла Арсеню, але была даволі добрая яго пазіцыя. І мяч застаецца ў гульні. І зноўку Коскі. Пакуль што не зусім зразумела, што ж там свіснуў арбітр, аб чымсьці размаўляе з Коскі. Як быццам бы ён і сам не зразумеў, што здарылася. Магчыма, у руку мяч трапіў.
Так. Так, але ж заставився м'яч у нас. Протягуємо атаку. Ягор Антонович, Ягор. Що зробить Ягор? Добре, сміщається Ягор, ось то, що треба. Від Ягор. Хотілося б як мага частей бачити таке сьогодні. Бачимо, як високо підіймається лінія оборони Крумкачов. І сподіваємося, щоб не вийшло це боком нашій команді. Ну, зараз, здається, такої погрози нема, тому гуляти можна. Але м'яч у Динамо. Так, пакуль што на самой справе ёсць у нас шмат магчымасцяў, каб паразмаўляць з вами аб чымсьці такім крыху пабочным, каб расказаць пра каманды больш, пра нашых гульцоў, бо не вельмі шмат апасных момантаў у абедзвюх каманд, шмат такой барацьбы, шмат губляюць мяч абедзве каманды. Хацелася б, канешне, каб неяк крыху дольш трымалі крумкачы мяч і крыху больш апасныя моманты стваралі, але ж зараз будзе навешваць у нашу штрафную Дынамо. Дынамо навешвае. Ідзе закид. Ай-яй-яй, Передача як непрыемна. Становішча па-за гульнёй было там, але калі б не становішча па-за гульнёй, то гэта быў бы такі даволі небяспечны момант. Шмат у нас абаронцаў было у нашым штрафным майданчыку, і я, шчыра кажучы, не зусім разумею, як жа прайшла гэта перадача на Рустама Яшукіна, на 6-го нумара з Дюшарба ФСТ Дынамо. Так, навес. Добра, Коскі прымае. Коскі цягне мяч, ён гэта ўмее рабіць. Коскі, што ж зробіць Коскі? Коскі на Арсеня Старыкова. Арсень. Коскі. Якая б гэта была прыгажосць, калі б скончылася голам, але, на жаль, не. На жаль, зноў трэба нам адбівацца, абараняцца. Да, бачимо, што сёння шмат гульні ідзе праз Арсеня Старкова, праз Коскі на Мікату. Бачым, што за імі нібыта не даглядаюць пэўным чынам футбалісты Дынамо, але ж гэта толькі нам на карысць, і спадзяемся, што гэта перайдзе ў рэзультат, і мы пабачым яшчэ больш галоў сёння. Але ж надвор'е таксама не дуже спрыяла сённяшняй гульні, тому што сягодкі 4 градусы па Цельсію зараз, і сонца за хмарамі, часам пачынаецца і заканчваецца снег, які таксама, ну, скажем так, не спрыяе тому, каб гульцы маглі сябе паказаць на поўную. Владимир Федюкевич у штрафной. Добра гуляе Дабішчук. Буканеджы. Захоўвае ён мяч на полі, не дае яму выйсці у аут, і што мы будзем зараз назіраць? Коскі. Губляе Коскі мяч, на жаль. Ну, неяк пакуль не хапае асэнсаванасці нашым хлопцам у дзеяннях. Магчыма, зараз штосьці атрымаецца. Трэба больш актыўна бегчы ў атаку. І яны гэта робяць. Але ж все ж таки мяч выходзіць у аут, абаронцы Дынамо добра робяць сваю працу. Так, зноў, на жаль, губляем. І зноўку будзе атакаваць Дынамо. Ну, неяк шмат мы даем ім рабіць з гэтым мячом. Так. Ідзе заброс. Заброс ідзе на Кіслейка. Кіслейка ў Дынамо гэта заўсёды апасна, мы ўжо пра гэта казалі. І штосьці зараз, калі я не памыляюся, менавіта з Кіслейкамі здарылася. Магчыма, крыху ён там атрымаў па твары. Спадзяемся, ўсё будзе добра. Не хацелася б нам на пачатку сезона траўмаў ні ў нашай камандзе, ні ў камандзе суперніка. Але ж, здаецца, гэта проста гульнявы момант, які не пашкодзіць гульцу, і ён зможа нават працягнуць гульню без заменаў. Януш Ладуцька, наш капітан. На Дабішчука. Што зробіць Дабішчук? Дабішчук высока цягне мяч. Так, трэба, калі атрымоўваецца, трэба гэта рабіць. Ягор Антонович. Ягор, тэхнічны наш Ягор. Расцвяткова, Старыкова. І зноўку губляем.
пераходзіць у контратаку ў Дынама. Не скажам, што іх зната шмат, але ж спрабуюць хлопцы нешта зрабіць на чужой палове поля. Так, ну не трэба тут так эмацыйна рэагаваць трэнеру Дынама на гэты момант. Суддзя паказвае, што трэба працягваць гульню. Мы яе працягваем, атакуем. Арсень Кудзін на Дабішчука. Уладзіслаў Дабішчук. Пакуль не прэсінгуюць, Уладзіслаў, трэба цягнуць мяч, зноў кажам пра гэта, але ён аддае назад на Ебуку Неджы. Вельмі асцярожна мы так будуем атаку, магчыма, спрабуем неяк больш асцярожна мы з мячом у нагах нешта спрабаваць стварыць, але ж зноў страта. Ну, здаецца, лік 1-0 дазваляе трохі запавольніць гульню і не імчацца наперад, так як гэта спрабуюць рабіць нашы сённяшнія супернікі. Так, і здаецца, зноўку стандарт на карысць з G-Sharp FST Дынама. І што, няўжо будзе навешваць іх гулец? Магчыма, гэта шмат высокіх гальцоў у гэтай каманды. Все такія хлопцы маладыя, рослыя, але не. Кароткі пас. Пас Лявіцкі. Лявіцкі на Казюрэнку. Ну і пакуль гульня трошкі супакоілася, тым часам на ШТР прамы глядзяць 92 чалавекі. Заклікаем футболістаў Крумкачоў, заўзятараў, канешне ж, мы заклікаем неяк адклікнуцца, пазначыць сябе ў каментарах. Таксама можна падтрымаць Крумкачы па спасылцы у апісанні да трансляцыі праз Donation Alerts, закінуць трошачкі грошай, каб палепшыць наступныя і этэры, і агулам, каб дапамагчы нашай камандзе. А тым часам бачым, што гульня ідзе недзе ў цэнтры, мяч пераходзіць ад аднаго да іншага. Януш Ладуцька ўжо неяк вырашыў, што ён форвард, пайшоў прэсінгаваць, але не, вяртаецца на сваю пазіцыю. Трэба больш высока сустракаць суперніка. Дабішчук. Ну, павінен тут спраўляцца Дабішчук. Ён гэта робіць. Так, выдатна. Выдатны абаронца, вельмі добрае ўзмацненне для нашай каманды. Так, Коскі на фланге. На Антановіча. Няўдала. Не дабегае Ягор, цяжка гэта было зрабіць насамрэч. А тым часам Так, а штосьці здарылася? гулец Дынама Не ведаю, шчыра кажучы, што зараз вы бачыце, але тым часам у штрафной Дынама ляжыць гулец Дынама, хаця гульня была вельмі далёка адтуль, не вельмі зразумела, што здарылася. Але ж бачым, што трэба медычная дапамога нават гульцу. Так, канешне, пажадаем моцнага здароўя нашаму суперніку, 11-му нумару, Максіму Лявіцкаму якраз. Давайте таксама крыху раскажам пра таварыскія гульні, якія правёў наш супернік у гэтай перадсезонцы. Ну, вельмі рана яны выйшлі на перадсезонку, ажно 5 студзеня, амаль што за 4 месяцы да сезону. Ёсць, магчыма, не пра ўсе іх таварыскія гульні інфармацыя ў вольным доступе ў соцсетках. Мы знайшлі інфармацыю пра 6 таварыскіх гульняў, з іх 2 скончыліся перамогамі і 4 паразамі. Так. І гульня заўку распачынаецца. Так, распачынаецца гульня. Добра, што не была гэтая пауза доўгай. І хутка Дынама мяч губляе. Арсень Кудзін. Арсень па нейкіх прычынах сёння ў заяўцы няма Віталя Загвантовіча, які быў нашым асноўным галкіперам у мінулым і пазамінулым сезоне. Будзе гуляць за нас і ў гэтым. Але вось такая моцная канкурэнцыя ў выглядзе Кудзіна ёсць у Віталя. Ёсць таксама і Кірил Шчэрбін, таксама можа скласці канкурэнцыю. Таму у нас набор брамнікаў такі даволі сур'ёзны. Сабраўся навес, не прыводзіць ён ні да чога, на жаль, небяспечнага, зноўку з мячом Дынама. Так, і можам пагаварыць трошачкі пра мэты Крумкачоў на гэты сезон, які таксама абвесціў галоўны трэнер Владзімір Бушман на сустрэчы з заўзятарамі. Канешне, ён казаў, што галоўная мэта гэта перамагаць ва ўсіх турнірах, у якіх яны ўдзельнічаюць. І галоўнае, я нават працытую: хочам радаваць вас прыгожай гульнёй.
Так, передае нам тым часам прывітанне наш заўзятар Ягор з Кракава. Ягор, таксама табе прывітанне. Прывітанне ўсім нашым заўзятарам і ў Беларусі, і па-за яе межамі. Ведаем мы, што вас даволі шмат. Вельмі прыемна бачыць вас на нашых трансляцыях. Таму актыўна праяўляйце сабе ў соцсетках, у каментарах пад трансляцыяй. Будзем рады чытаць і бачыць вас. А тым часам нас ужо 102 чалавекі, хто дзівіцца прамы этэр. І вось пакуль мы ўвесь гэты час размаўляем, ідзе такая перапасоўка. Дабішчук, Неджы, Гардзейчык, Неджы, Дабішчук. Нарэшце мы атакуем. Нехто піша ў каментарах. Известный китайский вратарь Ку Дзин. Хорошее усиление. Так, я сумняюся, канешне, што Арсень Кудзін мае нейкія кітайскія ці іншыя азіяцкія карані, але тое, што моцнае ўзмацненне, сапраўды так. Так, атакуе Дынамо, атакуе Кіслейка. Што ж можа зрабіць любы гулец другой лігі з нашым Эбукай Неджы? Ну, сапраўдны монстр у такім добрым сэнсе гэтага слова. Усё вычышчае ён у абароне. Так, на Арсеня Старкова. Арсень. Зноўку Арсень закидвае на Антановича. Антанович, да жаль, ён не паспявае. Не зусім зразумела, чаму у нас пакуль не атрымоўваецца нашы атакі. Пасля хуткага голу шмат у нас нейкіх няўдалых навесаў, шмат нейкіх няўдалых такіх перадачаў. Не можам правесці такую добрую камбінацыю, якую мы давядзем да апаснага стрэлу. Добра гуляем у абароне, але ж, канешне, хацелася бачыць больш і больш галоў. Цвяткоў. На Коскі. Ой, ну неяк зусім забаролі Коскі супер. Януш на падборы. На Ягора. Антанович. Намагаўся ён зрабіць цікавую, прыгожую перадачу на Коскі на Мікату, але ж не атрымалася і хутка гульцы Дынамо уводзяць мяч у гульню, але зачапіцца за яго не атрымоўваецца, і зноўку Неджы з мячом спакойна праз Гардзейчыка. Першага тайму дададзена мінімум 1 хвіліна. Так, 1 хвіліна, як гэта вельмі часта бывае дададзена да першага тайму. Вось так ужо амаль што палова гульні прайшла. Палова, калі мы кажам пра стандартныя 90 хвілін, крыху меней, калі улічваем таксама дадатковы час. Цвяткоў на Дабішчука. Ну што, можна яшчэ? Ёсць яшчэ час пабудаваць атаку. Дабішчук, Ладуцька, Цвяткоў. Цвяткоў новы наш гулец, выхаванец Белшыны. За Арсенал 2 выступаў у мінулым сезоне. Шмат гуляў перад сезон. І ўсё, скончваецца першы тайм. Мы выйграем 1-0. Адзіным голам адмеціўся наш Расціслаў Серы. Віншуем Росціка з першым голам у сезоне і чакаем больш і больш галоў ад яго і не толькі ўжо ў другім тайме. Пакуль што адпачываем, перапынак. Пакуль што мяч трымае Здзішар БФСТ Дынамо. Так, вельмі складная назва ў гэтай каманды, будзем называць Дынамо яе. Ось, я думаю, Старкаў і прабіць нават можа з такой пазіцыі, але аддае направа. Што прыдумае Рыхбаджыеў? Навес, Януш! Мяч у Крункашоў і другой лігі. Ведаюць яны, як трэба забіваць, таму уважліва трэба быць з імі нашым абаронцам. Добра, што зараз яны мяч перахапілі і будзем атакаваць. Ай, якая памылка, атака.
Арсень Стариков, што прыдумаў Арсень. Арсень Нацвяткова, Цвяткова губляе мяч. І зноў Арсень. Як быццам у цэнтры поля Арсень літаральна ўсюды. Штрафнога майданчыку, і ў іх гэта, на жаль, не атрымліваецца. Так, і зноў адбор. Ростислав Серый, Ростислав. Магчымасць атрымаць досвед і заявіць пра сябе, каб прабіцца далей у больш высокія па сваім статусе клуба. Там часам атака Дынама. Ну, конечно ж, варта паважаць гульцоў і ведаем, што... Але ж гэта потым зараз быў небяспечны момант. На галаву нашым гульцам. Паглядзім, што зараз. Вельмі шмат у нас гульцоў на дальняй штанге. Так. Крыху, здаецца... Але мяч пераходзіць у ногі Дынама. Шмат з мячом наша цэнтральная абаронца. Так, ёсць атака, ёсць Коскі. Коскі, Ягор? Ну неяк яны зусім не паразумелі. Да рэчы, хачу адзначыць, з якім спакоем Неджы гуляе, як ён, не глядзячы на прэсінг, не дае граць, а тым часам Ростислав Серый спрабаваў. Ось мяч Крумкачы. Літаральна пару секунд і каманды губляюць мяч. Будзе стрэл у штрафны майданчык, ёсць, і добра грае прамі спосабамі зачапіцца за мяч Крумкачы, і ў іх гэта атрымліваецца, і зараз мы назіраем чарговую атаку. Дуже высока паляцеў мяч, лепшых результатаў. А тым часам Коскі спрабаваў зрабіць навес, і ён прайшоў. Крыху не хапіла Арсеню. Але... Дынамо навешвае. Ідзе закід. Ай-яй-яй, перадача і... За снег, які таксама, ну, скажем так, не спрыяе тому, каб гульцы маглі сябе паказаць на поўную. Владимир Федюкевич у штрафной. На сваю пазіцыю. Трэба больш высока сустракаць соперніка. Дабішук. Ну, павінен тут спраўляцца Дабішук. Ён гэта робіць. Так, выдат. Ёсць таксама і Кирилл Шербин, таксама можа скласці канкурэнцыю. Таму у нас набор брамнікаў такі даволі сур'ёзны. Сабраўся навес. Шук. Нарэшце мы атакуем. Нехто піша ў каментарах. Известный китайский вратарь Ку Дзин. Хорошее усиление.
двоечкой на угол, ничего, 2 и І так, починається другий тайм. Будемо назирати за гульнёй. Адбываюцца у перапынку замены. Одна замена ў складзе футбольнага клуба Крумкачы. Чакалі мы гэтага футбаліста на поле. Шчыра кажучы, былі крыху здзіўлены, што не ўбачылі яго ў стартавым складзе каманды. 18 нумар Алексей Баранов выходзіць на поле замест Константина Цвяткова. Замена по пазіцыі, выходзіць апорны паўабаронца Алексей Баранов, гулец, які гуляе за нас з перапынкам на армейскую службу з 2021 году. Вельмі прыемна Алексея бачыць на полі. Апорны паўабаронца, які добра робіць сваю профільную справу, а таксама добра забівае, добра аддае перадачы. У мінулым сезоне у Алексея Баранова 10 галоў і 7 результатыўных перадачаў. Ён забіваў у тым ліку і пераможныя галы. Ён забіваў пераможны гол Бабоўні у 1:32 Кубку Беларусі. Ён забіваў таксама у нас і Полацку у фінальнай частцы другой лігі у такім вельмі цяжкім, вельмі складаным для нас матчы. Таму Алексей Баранов, магчыма, той футбаліст, які можа не толькі ўзмацніць нас менавіта па пазіцыі, а яшчэ можа дапамагчы нам і ў атацы. Добра Алексей гуляе галавой, добра ён выконвае часам і стандарты, добра б'е за штрафной пляцоўкі. Таму такі атрымаўся невялікі трыб'ют Алексею Баранову, канешне, але гэта такі футбаліст, пра якога можна толькі размаўляць і размаўляць, можна гаварыць пра яго вельмі шмат. І вось усё чакаем, калі ж Алексей выйдзе на поле, ніяк не распачнецца тайм. У Зішар Дынама таксама адбыліся замены. 3, калі я не памыляюся, новыя гульцы выйшлі на поле ў перапынку. Але са складам Дынама будзем ужо па ходу другога тайму глядзець, будзем разбірацца, якія ў іх будуць перастаноўкі. Пакуль што чакаем. І вось нарэшце выходзіць Бэры на поле, і як быццам бы нічога не замінае пачаць другой тайм. Чакаем свістку арбітра. 24-й Константин Цвятков, дякую за гол. Так, чакаем. Гуль уступил номер 18-й Алексей Баранов. Ніяк не можа пачацца другі тайм. Дарэчы, у другім тайме ўжо не бачым фанацкага сектару Дынамо Менск. Чамусьці хвілінак праз 15-20 пасля пачатку гульні зайшлі яны з трыбун. Таму зараз толькі сектар Крумкачоў, як мы ўжо звыклі да гэтага ў другой лігі, толькі сектар Крумкачоў стварае атмасферу на сённяшняй гульні. З гэтым нашыя заўзятары, канешне, справяцца. Спадзяемся, што здолеюць і нашы гульцы паказаць добрую гульню, забіць яшчэ больш галоў, чым у першым тайме, і атрымаць упэўненую перамогу, з добрай перамогі пачаць перадсезонку. Пачаць сезон, прошу. Да, скажем так, аддзячыць фанатам за іх падтрымку такім холодным днём, як сёння. Тым часам ідзе атака. Так, Арыбгаджыеў, каля штрафной. Костке. Ой, і няўжо не гол? Ратуе галкіпер сваю каманду, але калі б не было, то, падаецца, быў бы аўтагол. І што? І атрымоўвае першую жоўтую картку ў складзе нашай каманды Эбока Неджы. Эбока Неджы, які, калі я не памыляюся, без жоўтых картак, без папярэджанняў правёў перадсезонку, але ў першай афіцыйнай гульні яе атрымлівае. Не вельмі гэта прыемна. Можа шмат быць жоўтых картак па ходу сезона. Нагадаем, што 4 жоўтыя карткі па ходу сезона гэта дыскваліфікацыя на одну гульню. Але калі што, у нас добры набор абаронцаў. Ёсць на лаўцы, напрыклад, Мікіта Кухцік, ёсць Януш Ладуцька, які зараз на полі можа апусціцца ў абарону. Таму ёсць, калі што, каму падмяніць Эбуку. А зараз трэба адбівацца. Здаецца, робім мы гэта, але мяч застаецца ў Дынамо. Так, мяч па-за гульнёй, будуць уводзіць яго гульцы нашага суперніка. Ну і, канешне, мы хочам падзякаваць вам за донаты, якія ўжо
адбыліся ў першым тайме. Шчыра дзякуй, шалом б'ем, так мовячы. І нагадваем, што можна падтрымаць і каментатараў, і ўвесь клуб па спасылцы ў апісанні. Там у нас знаходзіцца спасылка на Donation Alerts. Менавіта ваша падтрымка і забяспечыць больш высокую якасць каментатараў у сезоне, а тым часам бачым парушэнне правілаў І здаецца, павінна гэта быць жоўтая картка, але не, мне ўжо здавалася, што суддзя неяк пацягнуўся за карткай, але неяк вырашыў проста паразмаўляць з гульцом Дынама. Не вельмі я разумею, такі жорсткі фол, перспектыўная атака магла адбыцца, таму як быццам гэта быў фол на жоўтую, суддзя яе не дастае. Спадзяемся, усё будзе добра з нашым гульцом. Таму чакаем узнаўлення гульні. Да жалю, з нашай пазіцыі не бачна, хто у нас на газоне, але спадзяемся, што абыдзецца без пашкоджанняў. Гэта, калі я не памыляюся, Алексей Баранаў, які якраз выйшаў у перапынку. Так. Не, у любым выпадку ўсё добра з нашым гульцом. Працягваецца гульня. Расціслаў Серы гэта быў, так, наш нападнік, які ўжо адзначыўся голам, атрымаў як быццам пашкоджанне, але гульню ўзнавіў, зараз усё добра. Высокі прэсінг тым часам назіраецца з боку Шардынама, але як жа прыгожа праз Януша выходзяць крумкачы з-пад яго і пераходзяць у сваю контратаку. Так, Расціслаў Серы. Януш, Ёсць юбілей, про які мы казалі. 50 галоў у вароты з Дзюшарба ФСТ Дынама. І, ведаеце, няма ніякага зараз гол-сонг. Мог бы гэта быць наш хіт «Бей, забівай, крычы», мог гэта быць іншы хіт. Магчыма, нейкі хіт гурту Боні М, я не ведаю, але, вось, на жаль, пакуль без гэтага. У любым выпадку добра, забівае гол Януш Ладуцька, робіць лік 2-0, наш капітан, зарабіў усё прыгожа. І вось, ведаеце, зрабіў усё ён як сапраўдны нападнік, але справа ў тым, што гэта не нападнік, гэта цэнтральны абаронца, які зараз гуляе апорнага паўабаронцу. У любым выпадку, вопыт вырашае, усё так халодна, спакойна. І 2-0. Ужо значна прыемней за гульнёй назіраць. Спадзяемся, яшчэ шмат галоў сёння ўбачым. Януш Ладуцька, лідар не толькі рацыянальны і не толькі ментальны, але і лідар сапраўды ў гульні. І так, Арсень Старыка, Арсень. Ось зараз павінна раскрывацца з Дзюшарба ФСТ Дынама, павінна яны бегчы ў атаку, спрабаваць адыграцца, і нашыя хлопцы павінны карыстацца гэтым, карыстацца тым, што ўжо не будзе Дынама так плотна дзейнічаць у абароне. Яўген Гардзейчык. Яўген. Так, чый мяч? Чый? Яўген Гардзейчык жадае яго кінуць, такая нейкая невялікая патасоўка на броўцы, але ж мяч застаецца ў Дынама, ўжо Дынама атакуе. Януш Ладуцька. Прыемна заўсёды чуць такія аб'явы дыктара на стадыёне. Яшчэ раз нагадалі нам, Януш Ладуцька, аўтар другога гола крумкачоў у гэтым сезоне і юбілейнага 50-го гола у браму каманды з Дзюшарба ФСТ Дынама. Я не ведаю, урадці мы даб'ем да лічбы 60 сёння. Магчыма, вось сёння пачнем, ужо ў другім крузе гэтую прыгожую лічбу 60 выб'ем. Але ж пакуль хацелася пабачыць 3-4 гол. Тым часам у нас прывітанне з паня Вежыса, і я прапаную нашым заўзятарам і гледачам трансляцыі правесці невялічкую пераклічку. У каментарах пішыце, з якой вы краіны, з якога вы горада. Цікава будзе пабачыць вашыя каментары. Тым часам мяч выходзіць, выбіваюць яго гульцы Дзюшарба ФСТ Дынама, але ён застаецца ў іх і спрабуюць яны выйсці на чужую палову. Бачым мы, што усе гульцы, акрамя брамніка крумкачоў, на палове суперніка. Так, трэба больш актыўна атакаваць. І Старыкаў з мячом пракідваў цэнтр, і ёсць
Вирашає Олексій, гол. Ну ось, нарешті пішла та гульня, об якій ми казали, якої ми чекали. 3-0, хуткі другі голи у другому таймі. І Олексій Баранов, пам'ятаєте, казали ми у перапынку про його, що він може допомогти і в атаці, що це опорник, який з'являвся одним з лепших наших бомбардирів у минулому сезоні. Гэта опорник, які забівае важныя вырашальныя галы і робіць ён гэта сёння, узмацніў ігру, узмацніў гульню. Ну вельмі прыемна наблюдаць за Алексеем. Спадзяемся, шмат галоў яшчэ пабачым ад яго у гэтым сезоне. 3-0, вось ужо значна прыемней. Оски тепер это я бачу, да? Ну, я завряд ли. Відчував футбольного клубу «Зішар БФСТ Динамо» забив номер 18 Олексій Баранов. Так, і ідзе зараз зноў барацьба у цэнтры поля. Так. Міша, Нейкая там ужо патасоўка крыху. Але, ну, хацелася б ужо абысціся без гэтых патасовак. Хацелася б гуляць у футбол прыгожа, забіваць галы, ад футбалістаў бачыць прыгожыя фінты. Таму назіраем за футболам далей, ну і дзякуй Богу. Тим часом рихтуються ще одні заміни у складі БФСТ «Динамо». Збираються з'явитися на полі Коновальчик Данила, номер 20, і Драбушевський Дмитрий, номер 19. І пакуль што яшчэ не выйшлі да броўкі, але бачу я, як на нашай скамейцы запасных размінаюцца нумары 21 і 23. Гэта Захар Холадаў і Міраслаў Тамковіч. Давайте крыху паговорым про Захара Холадова, бо ну гэта гулец, які... Пачакайце, і ёсць жоўтая картка, але ж каму арбітр яе паказаў? Як быццам бы нашаму гульцу, магчыма, каму ж ён паказаў, магчыма, Арсению Старкову, або Ростику Серому. Нейкая там была такая плотная патасоўка. У любым выпадку картка у нашай каманды. Так, і пакуль перапынак працягнем пра Захара Холадава, у апошні момант ён далучыўся да нашай каманды. Гулец, выхаванец менскага «Дынама», усяго 21 год Захару, ужо ў 22-23 годзе гуляў ён за дубль менскага «Дынама», быў там асноўным, больш за тое, гуляў за асноўную каманду, трапляў у яе заяўку на матчы вышэйшай лігі, выходзіў у кубку супраць Жодзіна Паўднёвага, супраць Асіповічаў, супраць Жодзіна Паўднёвага згуляў усю гульню, таму такі дасведчаны даволі гулец, нягледзячы на свой узрост. Быў ён у зборных Беларусі юнацкіх розных узростаў, але, на жаль, Захар Холадаў атрымаў вельмі цяжкае пашкоджанне ў матчы з дублем барысаўскага БТ у жніўні 23 года і прыпыніў прафесійную кар'еру, каб зараз узнавіць яе ў Крымкачах. І вось яго першы афіцыйны матч хутка вельмі будзе з жніўня 23 года. Будзе вельмі цікава за ім пазіраць, на якой пазіцыі будзе ён гуляць. А якая прыгожая гульня мы зараз назіраем? На жаль, яна заканчваецца стыкам. Жорсткі фол, коски на Міката, жорстка фаліці. Тут сапраўды, конечно, была жоўтая картка. Здаецца мне, суддзя пачаў раздаваць карткі, каб трохі ўсё ж такі супакоіць гульню, каб гульцы трошкі спусціліся на зямлю і не лезлі ў стыкі, якія могуць пашкодзіць абедзвюм камандам, і выбіць асноўных важных гульцоў з папярэдніх матчаў. Так і трэба, бо нават калі гэтыя жоўтыя карткі даюць гульцам нашай каманды, ну трэба неяк больш акуратна гуляць, не траўмаваць адзін аднаго. І ідзе гульня. Так, атака. Ягор Антонович, Арсень Старков. Губляем мяч. Але момант, здаецца, не скончаны, і працягваюць прэсінг футбалісты Крумкачоў. Там і Арсень Старков, і Ростик Серы, але ж выходзіць, здаецца, Дынамо з таго флангу, пераводзіць яна на іншы. Даволі добра абыграў зараз футбаліст. І што мы бачым? Бачым, як... Максим Зыль як пабяжаў, і добры ён працягнуў мяч, але недакладную аддаў перадачу. Ну і добра, хай так будзе і далей. Зноў з мячом мы, Арсень Старков, Арсень на Давуда Арыбгаджыева.
Давуд, што зробіць Давуд? Пас назад аддае Давуд. Ну зараз, здаецца, можна трошки перадыхнуць, але ж варта, каб гэтая перадышка не прывяла да пажараў побач са сваёй брамай. Так, і давайте зараз глядзець, якія ж будуць замены. Адразу 3 гульцы нашай каманды уступаюць у гульню. Ягор Антанович, здаецца, пакідае поле. Сыходзіць з поля, атрымаўшы жоўтую картку Коскіна Міката. І таксама Ростислав Серы сыходзіць з поля. Уваходзіць у гульню у нас Захар Холадаў. Здаецца, ён якраз будзе гуляць на фланзе замест Ягора Антановича. Уваходзіць у нас Уладзіслаў Далідович, які даволі нечакана спачатку пакінуў наш клуб, потым зноў вярнуўся. І вось ёсць зараз, ёсць Уладзіслаў Далідович сёння ў нашым складзе. І Міраслаў Тамкович, 23 нумар, атакуючы паўабаронца. Вельмі чакалі мы гэтага футбаліста на поле. Вельмі спадзяемся, што ўзмацніць ён гульню. Але пакуль што страта. Міраслаў Тамкович 2 галы забіў у перасезонцы. Вельмі тэхнічны гулец, вельмі такі тонкі, які на вольным мячы вельмі часта стварае небяспечныя моманты, стварае прыгажосць. Ён сапраўды ўмее гуляць у футбол і вельмі шмат ад яго чакаем. А наперадзе Уладзіслаў Далідович, чалавек, які забіваў Нафтану, камандзе вышэйшай лігі, чалавек, які гуляў у вышэйшай лізе за футбольны клуб Смаргонь, які забіў 7 галоў у мінулым сезоне за нас. І вось Уладзіслава Далідовича вельмі радыя бачыць, як быццам ёсць у яго шансы забіць і сёння. І, канешне, дзякуй усім, хто сышоў з поля, асабліва аўтару першага нашага гола ў сезоне. Дзякуй, канешне, Ростиславу Сераму. Таксама і Коскіна Мікату варта адзначыць, бо менавіта праз яго ішло шмат гульні ў першым тайме. Тым часам Дынама зноўку спадзяваліся прайсці да нашай брамы, але гэта не атрымалася. І крумкачы, а менавіта аўтар голу Баранаў зараз спрабуе развіваць гульню і Давуд Арыбгаджыеў, што ж зробіць Давуд? Спрабуе ён навазіць гульца Дынама. Делае стрэл і... Ай, не скончваецца, на жаль, нічым гэты стрэл. Чытаем мы вашыя каментары ў трансляцыі. Ёсць тут падтрымка і з Дзюшарба ФСТ Дынама, і на самой справе таксама, кажам, дзякуй заўзятарам гэтай каманды, бо калі ёсць заўзятары, якія падтрымаюць маладых хлопцаў, гэта таксама заўсёды добра. І, канешне, ёсць такая невялікая пераклічка нашых заўзятараў. Віцебск, Менск, вельмі нечакана бачым слаўны нямецкі горад Нюрнберг, чуюць нас нават там, што ж вельмі гэта прыемна. Пішуць, што, да жалю, не змаглі прыехаць падтрымаць, але ж ваша падтрымка і ў каментарах, і проста праглядам, яна таксама важна. Ну і, канешне, важна, таксама вы можаце падтрымаць грошамі праз Donation Alerts, а тым часам бачым, як спрабуе выйсці 1-1, але ж брамнік першы на мячы выбівае яго. Цікава там было, і, здаецца, не было становішча па-за гульнёй. Арбітр яго не паказаў, і быў шанец забіць, але, на жаль, пакуль не здолелі. Зараз Дынама з мячом. Гардзейчык, Старыкаў, вельмі часта Старыкаў з мячом. Старыкаў на Арыбгаджыева, Арыбгаджыеў, Баранаў. Што зробіць Баранаў? Крэатыўны вельмі футбаліст. Становішча па-за гульнёй, і стрэл не атрымліваецца, да жалю, і мяч зноў пераходзіць да Дзюшарба ФСТ Дынама. Вось я падзначу гэтую перадачу Алексея Баранова. Так, магчыма, не ўсё атрымалася, але там, здаецца, можна было біць па варотах, можна было неяк прастрэльваць вось туды ў штрафную, а ён такі тонкі пас знайшоў направа на Міраслава Тамковича. За такія рашэнні, канешне, Алексея Баранова мы вельмі паважаем. Вось ён зноў з мячом. Арыбгаджыеў, там Тамкович быў адкрыт, не аддаў Арыбгаджыеў перадачу на Тамковича, але ж Старыкаў. Якую прыгрозу ён робіць, але ж, да жалю, не падтрымліваюць яго, не прачытаў гэту перадачу Міраслав Тамкович, і Хадарович Мікіта, брамнік з Дзюшарба Дынама, забірае мяч і аддае сваім гульцам. І зноўку яны не змаглі
утрымаць мяч у сябе, спрабуюць яны проста, здаецца, па тактыцы бей-бягі, але ж яна... Ой-ой, Арсень Кудзін! Ведаеце, вось ужо не першая памылка, якую мы бачым ад Арсеня Кудзіна, калі ён гуляе нагамі. Былі такія вось невымушаныя памылкі і ў перадсезонцы, амаль што ў кожнай гульні, дзе ён гуляў, і зараз зноў мы гэта бачым. Ну, не ведаю, трэба неяк Арсеню больш уважлівым быць з гэтым. Магчыма, Уладзіміру Бушме трэба неяк правесці працу са сваім брамнікам. Так, вопытны брамнік, але заўсёды ёсць над чым працаваць. І вось мне здаецца, Арсеню Кудзіну якраз патрэбна крыху папрацаваць над тым, каб такіх памылак не дапускаць. І тым часам, здаецца, двайная замена у Здюшар БФСТ Дынама. 15-й нумар Ілья Кішчук і 5-й нумар Даніла Сляпіца выйдуць на поле. 2007 году гульцы, маладыя хлопцы, канешне, дабавіць хуткасцяў гэтаму матчу. І паглядзім, як наша каманда адкажа на такое. Зноўку такая даволі доўгая паўза, даволі доўгая замена, але хутчэй за ўсё вось зараз гульня зноў пачнецца, так і адбываецца. Добра, хутка губляе мяч з Здюшар БФСТ Дынама, і трэба нам зноў ісці ў атаку. Арсень Кудзін зараз будзе уводзіць мяч. Акуратна трэба зрабіць. Эбука. Так, ідзе праход. Але хутка губляе мяч, на жаль. Але ж ён застаецца ў нас, а от за намі будзем зараз укідваць яго. Дабішчук мяч укідвае. Шукае ён нейкае лепшае рашэнне і знаходзіць Януш Ладуцька, як высока, як добра падключыўся наш капітан. Які добры праход. Да жалю, не скончваецца. Якраз быў Захар Холадаў. Сёння ён гуляе у нас левага латараля, у яго правы профільны фланг. У Менскам Дынама ён гуляў менавіта правага абаронцу, ці нават правага цэнтральнага абаронцы ў тройцы цэнтральных. А тут ён такі больш атакуючы, левы латараль, і, здаецца, атрымоўваецца гэта ў яго, нягледзячы на мінулае пашкоджанне. Зараз хуткасці ў Захара вельмі добрая, цікава за ним назіраць, і зарабляе ён кутнік. Ідзе падача. Януш, як жа не атрымалася ў Януша Ладуцькі. Ужо хацелася павіншаваць Януша з дублем, і нешта зусім незразумелае здарылася. Ну, да жалю, можа, мяч трошкі не так на ногу лёг, але ж сутнасць у тым, што голу не атрымалася. Мы працягваем сачыць за тым, што адбываецца на полі, адбываецца проста перадача мяча ад каманды да каманды у цэнтры. Захар Холадаў. Ідзе барацьба і, здаецца, фол. Фол Захара Холадава. Ляжыць на газоне гулец Менскага Дынама. І суддзя зараз растлумачвае Захару нешта. Магчыма, што ў наступны раз за такое будзе картка. Зараз мы можам толькі сказаць, што абышлося без жоўтай, ну і добра. Канешне, зараз даволі шмат Захара Холадава на полі, і, ну, відавочна, здаецца, чаму, таму што хлопец вельмі доўга замарнаваў час, каб палепшыць сваё становішча пасля цяжкай траўмы, і зараз яму, канешне, ёсць што даказаць, ёсць што сказаць. Канешне, засумаваў, напэўна, Захар без футболу, і вось ён вяртаецца ў прафесійны футбол, каб даказаць, што ён таленавіты гулец. З дубля Менскага Дынама разам з Захаром Холадавым вызываліся ў юнацкія зборныя Трафім Вінніченка. Даруйце, але якая прыгажосць ідзе? Ідзе атака і не атрымалася. На жаль, Алексей Баранаў другім тэмпам спрабуем атакаваць. Старыкаў. Як вылазае перадачу, ідзе стрэл і... Ёсць чацвёрты. Які гол! Шыкоўна Уладзіслаў Далідовіч, і ведаеце, якая цудоўная перадача. Штосьці там нашыя гульцы спрачаюцца, але, здаецца, ніякай адмены голу няма. Гэта чацвёрты гол, ніякага не было становішча па-за гульнёй. Такая, шыкоўная проста перадача, так прыемна назіраць. Вось гэта сапраўдная футбольная эстэтыка. І наш Уладзіслаў Далідовіч, які вярнуўся ў нашу каманду, вярнуўся, каб забіваць. Владзіслаў Далідовіч.
Уладзіслаў Далідовіч, ну вельмі шыкоўна, што застаўся з намі гэты форвард, шмат мы ад яго чакаем. І вось лік уже 4-0, ўжо ўсё значна прыемней. Адбыліся замены ў другім тайме, як быццам стала гульня мацней, значна мацней. Гэта добра, што ў нас такая лаўка, якая вось так узмацняе гульню. І здесь небяспечная гульня. Зноўку ад Холадава, дарэчы. Так, і рыхтуецца выйсці на поле Уладзіслаў Марозік. 7-й нумар. Уладзіслаў Марозік, вельмі таленавіты гулец, які ў мінулым сезоне прыходзіў нас у статусе зоркі. Не ўсё атрымалася ў мінулым сезоне, але чакаем, што ўжо сёння пачне Уладзіслаў забіваць і пачне Уладзіслаў сваю феерычную галевую серыю. Контратаку спрабавалі зладзіць крумкачы. І здаецца, момант не страшны. Які фінт. Давуд прастрэл. На жаль, не атрымалася, будзе кутнік. Слухай, Міраслав, мне здаецца, што менавіта Арсень Старыкаў і будзе сёння MVP гэтага матчу. Як мінімум зараз ён робіць усё дзеля таго, каб менавіта карону перадалі яму. Так, Арсень Старыкаў пакуль што сам не забіваў сёння, але як шмат Арсеня Старыкава на поле. Як ён дзейнічае і ў абароне, і ў атацы, якія перадачы аддае, якія фінты робіць, ну шыкоўна. Прайшла падача, але ж антрасата свайго не знайшла. Тым часам на Давуда ззаду ідзе прэсінг, але Давуд спакойна коціць на нашага брамніка, які не спяшаючыся проста запавольна знаходзіць Холадава, а той у сваю чаргу спрабуе развіваць атаку. І мяч у яго атрымаў. Міраслаў Тамковіч. Даруйце. Так, падобныя нумары гэтых гульцоў. 21 номер Захар Холадаў, 23 Міраслаў Тамковіч. Лёгка пераблытаць, калі так са стороны назіраеш за гульнёй, але зараз у пазіцыі атакуючага паўабаронца дзейнічае менавіта Міраслаў Тамковіч. Так, канешне, мабыць, ужо 4 галы трохі замыльваюць вока, і ўжо ёсць, канешне, адпаведны настрой пераможны. Здаецца, што мы можам толькі палепшыць результат, але ж каб толькі не пагоршыць ні результат свой, ні здароўе гульцоў. І ідуць нейкая жорсткая патасоўка, штосьці там адбывалося. Ёсць першая карта. Здаецца, Арсень Старыкаў яе атрымаў, не вельмі гэта прыемна. Дагэтуль шыкоўна Арсень сабе паказваў, але можа ён атрымваць такія вось карткі на роўным месцы. Не трэба гэтага, нам Арсень патрэбен. Калі Арсень на полі, калі Арсень у форме, гэта вельмі прыгожа для нас, гэта вельмі страшна для супернікаў. Вось як сёння некалькі такіх шыкоўных фінтоў Арсень зрабіў, шмат адбораў, шмат перадачаў. Магчыма, зараз Арсеня і зменяць, каб паберагчы, каб не было чырвонай ўжо карткі. Адразу 3 замены адбываюцца ў крумкачоў. І так, сыходзіць з поля Арсень Старыкаў, з'яўляецца Уладзіслаў Марозік. Магчыма, па пазіцыі замена, магчыма, якраз атакуючым паўабаронцам будзе Уладзіслаў. Таксама рыхтуецца выйсці ў нас нумар 13 Мікіта Кухцік, цэнтральны абаронца, і латэраль нумар 77 Даніла Гоцман. Каго ж яны мяняюць? Давуд Арыбгаджыеў сыходзіць. Вось гэтая, хутчэй за ўсё, будзе таксама замена па пазіцыі. Даніла Гоцман займее яго месца на правым фланзе. І не бачу, хто сышоў яшчэ. Замест каго з'явіўся Мікіта Кухцік. Здаецца, Эбуканеджы сышоў. І таксама замена па пазіцыі. Мікіта Кухцік будзе дзейнічаць у цэнтры абароны. Мікіта, які ўжо 3-й сезон у нас праводзіць, і ёсць у яго магчымасць таксама сабе паказаць. Даніла Гоцман, ведаем мы яго як вельмі таленавітага латэраля. Даніла Гоцман на Марозіка. Марозік на Гоцмана. Ай, Гоцман на Марозіка! Шось жа якая! У падкаце даволі складаны момант, але ў падкаце чыста гуляе гулец. Даніла Гоцман, якая шыкоўная перадача, ну, сапраўдная футбольная эстэтыка. Ну, хлопцы вырашылі адразу паказваць, што не дарма яны з'явіліся на поле, і што, ну, якую прыгажосць яны робяць, ну, вы проста падзівіцеся. Вось за такім вельмі прыемна назіраць. Януш Лабудуцька спрабуе біць, і будзе кутнік.
чарговы кутнік. Ужо няма Ягора Антоновича на полі. Паглядзім, хто будзе гэты кутнік падаваць. Тим часом передаюць прывітанне нам з Белых Роз. Мы вас вітаем з футбольнага поля Груганы по адрасе Серова 18, город Менск. Так, і глядзім, будзе навес. Навес кутніка, чакаем яго. Навес. Так, і тут трэба не Затім дапусціць будзе контратакі. Так, трэба згуляць нашим абаронцам. Кухцік і Кухцік шыкоўна. Шыкоўна падчышчае Кухцік. Просто маладзец, нічога іншага не скажаш. Да, бачым мы зараз на полі менавіта тое, пра што казаў галоўны трэнер Владзімир Фаміч, што каманда гатовая перамагаць, хоча і гатовая перамагаць, Так, і тут паказваць ідзе прыгожы футбол. атака, ідзе Яноч атака. Не на жаль, не атрымалася, але доходзіць, перад гэтым не добры доходзіць быў да адбор, з мяч. якога гэта атака пачалася. Так. Зараз Драбышэўскі з мячом. Драбышэўскі спрабуе нешта зрабіць. І не атрымліваецца. Не атрымліваецца, спраўляюцца з гэтай пагрозы нашы абаронцы. Арсень Кудзін будзе уводзіць зноўку мяч у гульню. Ну, бачым, ён гэта робіць, не спяшаючыся, так павольна, без суеты. Восьмая замена. У вас не восьмая замена. Сёмая? І бачым мы, што амаль атрымалася ў нашага нападніка зачапіцца за гэты мяч. Ну, гэта, канешне, па пазіцыі не нападнік, але ў гэтай атацы ён спрабаваў выступіць у ягонай ролі. Так, Уладзіслав Марозік з мячом. Мяч трапляе да Владислава Далідовіча, які трошку запавольвае атаку. губляе, мяч губляе. І суддзя указвае на замену у складзе БФСТ «Дынамо». На поле выйдзе гулец пад нумарам 2 Беспалы Алексей. Так, дарэчы, вельмі цікава. Сёння ў заяўцы з ДЮШАР БФСТ «Дынамо» на гульню ёсць Алексей Беспалы і Михаил Беспалы з аднолькавай датай народжання 28 кастрычніка 2007 года. Ну, што ж, такія вось, хутчэй за ўсё, блізнецы ёсць у складзе «Дынамо». Цікавы факт. Паглядзім, што адзін з гэтых блізнецоў сёння пакажа. Ну і, дарэчы, поле пакінуў Казіренка Максім, які таксама ў першым тайме даволі моцна вылучаўся сярод астатных гульцоў БФСТ «Дынамо». Але ж трэба даць магчымасць пагуляць і другім. Здаецца паляць, але мяч застаецца ў нашых гульцоў. Ай, губляе мяч Марозік. Так, добра сябе праявіў Максім Казюренко. Сразу бачна школу крумкачоў. Нашы былыя гульцы ніколі былымі не бываюць і праяўляюць сабе, у тым ліку у іншых камандах. Пішуць нам у каментарах, што можна яшчэ парачку забіваць. Канешне, можна. Але ж разам з гэтым варта згадваць, што наперадзе яшчэ цэлы сезон і можна трошкі запаволіць гульню, трошкі адпачыць, даць гульцам менавіта. А з іншага боку, калі гульня ідзе, то чаму б не забіваць яшчэ? У другім тайме у нас сапраўды ідзе гульня, моцны у нас склад зараз на полі, добрыя такія прайшлі замены, і гульцы з замены маюць магчымасць сабе праявіць, робяць яны гэта вельмі актыўна, і за гэтым вельмі прыемна назіраць. Гвардзейчык на Марозіка, Марозік на Баранова, Далідовіч. Добра, ён працягвае гульню. І Холадаў, Захар Холадаў. Што прыдумае Захар? Гэта вось вельмі цікава. Захар аддае. На Януша праходзіць мяч. Януш на Марозіка, нядрэнная такая перадача. Гвардзейчык пракідвае і можна, мабыць, было там зачапляцца, але ж ўсё ж такі гульцоў «Дынамо» у сваёй абароне больш, чым нашых гульцоў атакі. Але падбор таксама за намі і Гоцман вельмі актыўны такі Гоцман. Вельмі добра ён увайшоў у гэтую гульню. Ну, просто гатовы гулец для асновы, канешне. Хацелася б як мага часцей бачыць Гоцман на поле.
Так, Ладуцька на Тамковича. Тамкович. Знову Тамкович з м'ячом. Робить На ён Готмана. добрий захід. І здається, могло б бути нешта цікаве, але ж не знаходить м'яч свого адресата. І Динамо спробує перейти І тут контратаку. треба Здається, це у них атакувати. отримовується. Який ладний подкат. Але ж все одно не подобається на пожар і Я уже гол. Так, не отрималося все ж таки і заховати ведаєте, сухими зараз нашу Абраму. ось чуємо ми просто такий переможний кліч. Магчыма, ад працоўніка ці заўзятара менскага Дынама. Забіваюць яны, робяць лік 4-1. Добры ён лік, нагадвае ён на матч Крумкачы Дынама з вышэйшай лігі 2016 году. Але хацелася б гэты лік зрабіць больш буйным. І, конечно, спадзяемся, што вось гэты непрыемны гол, які неяк вельмі нечакана прыляцеў, што гэты гол яшчэ абавязкова разбярэ Владзімір Бушма, правядзе нейкую працу над памылкамі, таму што, здавалася, нічога не вяло да таго, што заб'е Дынама. Робіцца лік 4-1, але маем комфортны перавес. Хацелася б, каб мы яго развілі. І гол. Грае дыктар на стадыёне. Даніла Слепіца, нумар 5, адзначыўся голам. Таксама віншуем Дынама з Дюшар з першым голам у сезоне. Конечно, мабыць, гэта таксама добра адыграе на маральны настрой гульцоў, але ж мы ўсё ж таки на канале Крумкачоў, таму мы верым у перамогу менавіта нашага клубу. Так, Морозик. Фол на Морозику. Зарабляе фол гэты гулец. Клуба Крумкачы забіў нумар 5 Даніла Слепіца. Што ж будзе зараз на Гоцмана, Гардзейчык на Гоцмана і Гоцман далей. Ой, Якую прыгажосць яны робяць? Такі прыгожая перадача, вось так прыгожа за гэтым назіраць. Вось як мага больш трэба такога ў другой лігі, і гэта будзе сапраўды той футбол, які хочацца глядзець і ў трансляцыях, і на трыбунах. А зараз з мячом Тамкович. Канешне, это сапраўднае мастацтва, якое лепей бачыць ужывую. І спадзяемся, што вас, нашых паважаных гледачоў, на трыбунах будзе цягам сезону толькі больш і больш. Морозик на фланг. І гэта Тамкович. Тамкович прастрэл, магчыма, будзе. Так, не ўдалося зрабіць прастрэл, але Кутнік зарабляе Тамкович. І сам, здаецца, пойдзе падаваць. Як мы ўжо казалі, гулец, які добра правёў перадсезонку, такі тонкі гулец. І спадзяемся, што зможа зараз гэты Кутнік выканаць добра. Няма нашага асноўнага выканаўцы стандартаў, Ягора Антоновича, таму вось спрабуем іншых гульцоў. Так, і так, чакаем навес. Навес нічога, на жаль, не атрымоўваецца, але яшчэ адзін Кутнік. Зноў будзе спроба, шмат ужо было Кутнікаў, здаецца. Шчыра кажучы, не лічыў іх колькасць. Што ж будзе зараз? Тамкович на Морозика. Морозик. Б'е Морозик, і магчыма гэта гол будзе. Гол! Пераможна уздымае рукі ўгару Владзіслав Морозик. Я не ведаю, залічаць гэты гол у Владзіслава Морозика. Ці запішуць на аўтагол гульца з Дюшар ФСТ Дынама, ад якога быў гэты рыкашэт. Але гэты гол, гэта, канешне, заслуга Морозика. Мы ўжо казалі пра гэтага гульца, што вельмі хацелася б, каб ён пачаў сваю галявую серыю ўжо сёння. Ён гэта зрабіў. 5-0. І вось 5-1, прашу прабачэння. На жаль, не зможам включыць хіт Гуртучаев пра Аргентыну і Ямайку, але 5-1 таксама добры лік, які таксама можна яшчэ развіваць. Але ж бачым мы, што і футбалісты Дынама не страчаюць надзеі, але ж нашы гульцы робяць сваю справу добра і добра пракідаюць мяч, але ж які такі цікавы адбор ад Далідовіча, цікавым месцам, галоўнае, што эфектыўна. Патрошку падымаецца каманда. Ладуцька, і можна забіваць яшчэ, і трэба забіваць яшчэ. Зноў жа такі, гульня ідзе, чаму б не працягваць атакаваць, не паляпшаць свой настрой, не помсціць за той гол, які мы прапусцілі. Гоцман,
Гоцман не атрымалася. На жаль, добрая задумка. Крыху не хапіла Захару Холадову, каб гэты прастрэл замкнуць. А ведаеш, калі ўзгадваць апошні матч супраць менавіта Шарбу Феста Дынама, мы можам згадаць, як прыгожа забіў гол Міхасіл Лынько ударам праз сябе. Хоць матч тады і скончыўся з лікам 1-1, але ж такое мастацтва, на такое мастацтва забывацца, канешне ж, нельга. Сергей Лынько, канешне, умее забіваць прыгожыя галы. Дзякуем мы яму за гады ў клубе. Вельмі дасведчаны гулец, добры нападнік, які забіў некалькі такіх прыгожых галоў праз сабе, шмат іншых галоў. Дзякуй Сергею за ўсё, будзем вельмі радыя бачыць на трыбунах. І Гоцман на Марозіка, Марозік на Баранова, праходзіць Баранов, добра, ідзе, Марозік, усё добра, трэба працягваць. Марозік на Гоцмана, Гоцман на Баранова, Гоцман прастэл! Ай, крыху не хапае Далідовіча, але добрая была атака. Прыемна вось такія вось асэнсаваныя атакі бачыць. Дарэчы, зараз мне згадалася, казаў Іван пра мінулы сезон. У мінулым сезоне у першым крузе гулялі мы са Дзюшар БФСТ Дынама, таксама дома, як і зараз, і скончыўся тады матч 6-1. Таму, хацелася б як мінімум паўтарыць той лік, як мінімум забіць яшчэ. Конечно, бо менавіта праз такія моманты, праз такія галы, праз такія перадачы, абводкі, менавіта праз усё гэта мы можам адчуваць сапраўднае задавальненне ад гульні. Ладуцька ідзе перадача. Так, Гоцман, Марозік. І не губляюць мяч, Усё добра. Будзе мяч у нас, будзем развіваць гэту атаку далей. Калі ўжо згадвалі Міхася Лынькова, які забіваў у мінулым сезоне, то можна ж, канешне, згадаць яшчэ і гульцоў, якія таксама мелі дачыненне да Крумкачоў. Так, днямі стала вядома пра тое, што кар'еру скончыў Міхал Калятка, які аддаў 3 гады сваей кар'еры менавіта нашаму клубу. Звяртаўся ён да гульцоў і да заўзятараў. Быў яго відэазварот, калі вы яшчэ не бачылі, то можаце пабачыць у нашым тэлеграм-канале. Тым часам так, дзякуем таксама Міхалу Калятка, дасведчаны гулец, які мог закрыць у тым ліку і пазіцыя непрофільная для сабе, які быў адным з важнейшых гульцоў нашай каманды, калі яна змагалася ў вышэйшай лізе. Таму Міхалу таксама дзякуй. Пакуль што вяртаемся да гульні. Так, Захар Холадаў. Зноў Захар з мячом. На Баранова. Баранаў, што прыдумае Баранаў? Ён можа прыдумаць штосьці цікавае. На жаль, губляе мяч Марозік. Не вельмі дакладная перадача. Розныя дзеянні мы бачым ад Марозіка. І удалае, і няўдалае. Футбол, такое бывае. Ёсць у нас канкурэнцыя на пазіцыях форварда, на пазіцыях у атацы, і трэба добра сабе праяўляць і Марозіку, і ўсім іншым, каб гэтую такую здаровую канкурэнцыю ўнутры клуба выйграць. Так, і нейкая стычка, вось такога дакладна не трэба. Давайце, калі ласка, без гэтага. Ужо, шчыра кажучы, гуляць засталося не так шмат, як быццам бы вынік матчу ўжо больш-менш зразумелы. І вось на што зараз гэтыя жоўтыя карткі, якую зараз атрымлівае Дзюшар Дынама, на што гэтая жорсткасць? Можна спакойна ўжо дагуляць гульню, паспрабаваць, магчыма, нешта цікавае, нейкую цікавую тактычную схему, якую даўно жадалі паспрабаваць і не маглі, бо трэба было гуляць на рэзультат. Таму давайце, калі ласка, без жорсткасці дагуляем гэтую гульню, без гэтых сутычак, толькі з мужчынскай барацьбой у межах правілаў футболу. Канешне, бо футбольнае поле гэта не рынг, не боксёрскі, не яшчэ нейкіх там спаборніцтваў, а выключна футбольных. Разам з гэтым, канешне, варта адзначыць і заўзятараў Крумкачоў, якія, нягледзячы на дрэннае надвор'е, яны ўсё ж такі сёння з намі, яны з камандай, яны падтрымваюць гульцоў, здаецца, гоняць іх наперад, што, канешне, важна, і
Гэта здаецца, што яны зноўку сёння, як і на астатніх матчах, з'яўляюцца 12-м гульцом на полі. Гоцман вельмі актыўна ён замены сабе праяўляе. Ну, вось прыемна бачыць, што працуе ў нас правы фланг, і як быццам бы лепей ён запрацаваў з выхадам Гоцмана на поле. Але ж якую... І трэба, Гоцман, трэба развіваць гэту атаку. Перспектыўна. Гоцман, прастрэл! Ай, нікога не было, каб замкнуць гэты прастрэл. Імкнуліся і Уладзіслаў Далідовіч, і далей быў Міраслаў Тамковіч. Вось неяк крыху яны так затармазілі, неяк крыху не адчулі той момант, калі трэба было бегчы, замыкаць. Што ж, у любым выпадку добрая атака, добры момант у нашай каманды. Канешне, гэта добра, і яшчэ ж варта зноўку падзякаваць людзям, якія данацяць нам, якія падтрымваюць і каментатараў, і агулам футбольны клуб Крумкачы. Зрабіць гэта вы можаце, я нагадваю, па спасылцы ў апісанні гэтай трансляцыі. Тым часам мы назіраем небяспечны момант і... Чарговы кутнік, вельмі шмат кутнікаў падаем вось адтуль, з таго боку поля, які бліжэй да трыбунаў заўзятараў, і зноў адтуль будзе падаваць Міраслаў Тамковіч. Магчыма, зараз атрымаецца нешта цікавае, вось пакуль што з кутнікаў мы яшчэ не забівалі, і нават, напэўна, апасных момантаў не стваралі. Хацелася б выправіць гэта. Так, пакуль не атрымалася, на жаль. Але Міраслаў добра пабароўся, Міраслаў мяч заставіў гульні, і зараз Баранаў з мячом, Баранаў прыгожа дзейнічае Баранаў. Закидвае ён, о, штрафную, ёсць гол! Гэта гол! Ёсць! Ну нейкі ўжо зусім кур'ёзны гол, ну неяк паляцела ўжо ўсё, неяк ужо мяч адскоквае менавіта так, як нам трэба. Я нават не ведаю, на каго гэты гол запішуць. 5-й гол, мы памятаем, якім рыкашэтам зайшоў у гульню ад пасля стрэлу Марозіка. І вось зараз пачакаем, калі аб'явяць, на каго ж запішуць гол ужо 6-й. Таму што, шчыра кажучы, не зусім зразумела, што ўвогуле там адбылося, як там мяч заляцеў у браму. Фанаты скандуюць прозвішча Кухціка. Ці я памыляюся? Магчыма, штосьці падобнае на прозвішча Кухцік чуем. Я думаю, што пачуем яшчэ мы аб'яву, хто забіў 6-й гол. Магчыма, гледачам трансляцыі гэта лягчэй будзе ўбачыць, могуць яны пераматаць гэты момант. Зноў барацьба ў цэнтры поля, зноў сутычкі, шмат сутычак, шмат эмоцый, шмат жорсткасці. Першую браму футбольного клуба СДШ ПФСТ «Динамо» забил номер 13 Микита Кухтик. Так, сапраўды, Мікіта Кухцік адзначыўся мячом. Не так часта гэта здараецца, насамрэч. Усяго один гол Мікіта Кухцік забіў у мінулым сезоне. Быў яго гол з пенальці ў перадсезонцы. І вось забіў зараз, у першай жа афіцыйнай гульні. Выйшаў на замену, забіў, прыгажосць. І ўсё, гучыць фінальны свісток, скончуе матч перамогай, 6-1 перамагаем, разгромная перамога, вельмі упэўнена, вельмі добра, проста шыкоўны правялі другі тайм, забілі шмат галоў, правялі замены, якія ўзмацнілі гульню, вельмі прыемна было за гэтым назіраць. Чакайце нашай наступнай гульні, якая адбудзецца ў наступнае выходнае супраць ФСК «Энергетык». Ну а мы з вами пакуль што развітваемся. Яшчэ абавязкова пачуемся на трансляцыях. Дзякуй вам. З вами быў каментатор Міраслаў Колас. І Бартніцкі Іван. Шчыра дзякуй усім гледачам і да пабачэння. Чакаем вас на стадыёне і на нашых трансляцыях. Дякую за